6 студзеня 2011 годзе карыстальнік 4chan выкладае фота лягушкі і дату часа палёта ў космас. Але перад гэтым ён трапаў лягушку ў крыягеннай камеры, прычым жывой. Далей ён прывязаў к лапкам лягушкі шары. Затым ён запусціў лягушку ў неба. Сядзьба лягушкі невядома, таму што карыстальнік не пісаў, што з ёй стала. «5 снежня 2007 года ён выкладывае трэд. Сёння раніцай я хочу прынесці аўтамат у гандлёвы цэнтр у Омахе, штаце Небраска. Але перад гэтым ён напісаў развітальны ліст бацькам, сябрам, блізкім і сваякам. Далей ён узяў аўтамат айчыма і яго машыну і паехаў у гандлёвы цэнтр. Спачатку ён зайшоў аглядзецца. Затым ён вярнуўся за аўтаматам, схаваў яго пад каўты і падняўся на 3-й этаж. Выходя з ліфта, ён пачаў стральбу. Такім тэмпам ён забіў 8 чалавек і раніў 5 чалавек, а пасля гэтага совершыў самагубства, выстреліў сябе з аўтамата ў голову. Пры абследаванні і выкрыццё цела знайшлі пісталет Glock 19, які не выкарыстоўваў. А пры выкрыцці знайшлі ў арганізме наркатычныя рэчывы. Пасля гэтага ў гандлёвай цэнтры паставілі памятную пліту. 13 снежня 2007 года сям'я Хокінсона принесла афіцыйнае прабачэнне сем'ям загінуўшым. 14 марта 2018 годзе Шоуби Аслам пакістана-амерыканскага паходжання пісаў, што хоча здзейсніць самагубства на стріме. Сябры спрабавалі адгаварыць гэта і лічылі гэта жартам. Ён уключае стрім на ютубе. Спачатку ён пад дзвярамі ложыць развітальны ліст. Далей ён паказвае ліст «Бывай R9К» і дату. А на сувязі плача сяброўка і сябры кажуць «Не рабі гэта». Далей ён ставіць у вісок драбавік і нажимае на курок. На шум прыйшла мама і была шакіравана гэтым. Яна пачала тэлефанаваць у 911. Стрым дліўся, пакуль не выключылі. Пасля гэтага інцыдэнта усе на 4chan пачалі жартаваць над гэтым.